усіми вами. І з Духом Твоїм. Сьогодні в Божому Слові почуємо історію учнів, які йдуть у Емаус. Кожна наша Євхаристія – це дорога у Емаус. Кожна Євхаристія Христос освітляє наше серце про своє Слово і дає нам силу без Євхаристії. Вятую святую Ішуах, вірую за всіх наших парафіян. Молимося разом о Божому благословенні для нашої парафії, об усіх потрібних ласках. Как мы могли годно спасти эту наисвятейшую аферу, перепросим Бога за наши грехи. Споведаемся. Богу всемогутнему, и вам, братья и сестры, что совершили верами, духом, словом, учинком и занятами, Нехай змилуется над нами Бог всемогутный, отпустивший нам грехи, доведя нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Хвала на вишеням Богу. А на землі супокой людям доброї волі. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе. Дякуем Тебе, Тебе великой хвалы Твоей. Ave Боже, Богородия Небесный, Боже Отче всемогутный, Ave Сыне Единородный, Иисус Христе, Ave Боже, Баранку Божий, Сыне Отца, яки береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, яки береш на себе грехи свету, прими моление наше, яки сядешь праворучайца. Змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Єсус Христе, з Духом Святим ухвале Бога Отця. Молимся. Боже, нехай народ Твой завсюди тішиться одновленою молодостю Духа, как радуючися Тепер вертанню у хвалу Твоего усыновления, с певной надеей чекав дня Своего воскрешения. Проспана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який з Тобою живе і владарить в єдності Духа Святого, Бог про усі віки вічні.
Читание. Читание книги Деял апостолов. В день Пятидесятницы устал Петр разом за 11 и промовил мощным голосом до их: «Мужи юдейские, выслухайте гэтые слова. Езус Назарета был мужем, якого Бог показал вам у силе, чудах и знаках, что Бог учинил праз Яго сярод вас, як и сами ведаете. Вызначенная воля и прадбачение Божие выдала Его, aby вы, укрыжававши руками безбожных, забили Его. Але Бог воскресил Его, вызволивши от муков смерти, бо немагчыма было, каб яна трымала Яго. Давид же говорить про Яго: «Я заўсёды Пана меў перед собою, бо Ён праваруч мяне, каб я не похиснуўся. Тому устешилося сердце мое и узрадовался язык мой, и тело мое будет спочивать в надеи, бо не покинешь души моей в отхлани, и не даси святому Твоему убачить тление. Ты дал мне познать дороги життя. Ты напомнишь мне радостью перед обличием Твоим. Мужи и браты, дозвольте мне сказать вам открыто про патриарха Давида, який помер и похованы, и могила Ягоная находится среди нас по сегодняшний день. Будучи ж пророком и ведаючи, что Бог присягнул ему посадить на Ягоным троне потомка Ягона, и он предбачил и казал про воскресение Христа, что не засталась душа Яго в отхлании, и тело Ягоное не убачило тлен. Это Иисуса воскресил Бог, чему все мы свідки. Вось узнесены правицею Бога и отрымавши от Отца обещание Духа Святого, и Он выявил тое, что вы бачите и чуете. Это Слово Божие. Ты дорогу життя мне покажешь, о Пане. Заховай меня,
Читання першого послання святого апостола Петра. Умилованы, коли вы называете отцом того, кто без предвзятости судить кожного поводле учинков его, то со страхом проводите час вашего земного мандрования. Ведайте, что нетленным серебром те золотом откуплены вы от марного життя, даденого вам ойцами, але коштовною крив'ю Христа, як беззаганного і чистого ягняті. Ён быў прадвызначаны яшчэ да стварэння свету, але з'явіўся ў апошнія часы дзеля вас, што паверылі праз яго ў Бога, які ўваскрасіў яго з мёртвых і адарыў хвалою, каб вы мелі веру і надзею на Бога. Гэта Слово Божие. Читання Святого Євангелія Павла Луки. Ось двоє учнів Єсуса йшли у вёску, звану Емаус, яка знаходилася у 60 стадіях від Єрусалима, і розмовляли поміж собою про все тое, що відбулося. І коли вони розмовляли і розважали між собою, сам Єсус наблизився да йшов разом з ними. Але очі їх були стримані, тому не познали його. І він сказав їм: «Про що гэта ви розмовляєте поміж собою?» І яны спинилися повні смутку. Отказуючи, один з них по імені Клеоп сказав йому: «Ти, напевно, один, хто живе у Єрусалимі, не ведає, що у гэтые дні там сталося». І спитався у їх: «Що?» Яны сказали йому: «Тое, що сталося з Єсусом з Назарету, який був пророком могутним у чинах і у слові перед Богом і усім народом. Як перші святари і проводири наші видали його на смерть і укрижували. А ми сподівалися, що він той, хто повинен визволити Ізраїль. Тепер же після всього гэтага минає уже третій день, як гэта сталося, але некоторые з наших жанчын здивили нас. Яны былі на досвідку каля магілы, але не знайшлі цела Ягона. Прыйшлі і сказалі, што бачылі анёлаў, якія з'явіліся ім і паведамілі, што ён жывы. І пашлі некаторыя з нашых да магілы і засталі ўсё так, як казалі жанчыны, але яго не бачылі. Тады ён сказаў ім: «О неразумныя і марудныя сэрцам, каб паверыць усяму, што казалі прарокі, ці ж не трэба было Месіі цярпець усё гэта, каб увайсці ў сваю славу?» І пачаўшы ад Моісея і ад усіх прарокаў, растлумачыў тое, што ва ўсім пісанні датычыла яго. І наблізіліся яны да вёскі, куды ішлі. І ён зрабіў выгляд, што хоча ісці далей, але яны настойвалі, кажучы: «Застанься з намі, бо ўжо вечарэе і дзень мінае». Ён увайшоў, каб застацца з імі. Калі сядзеў з імі за сталом, узяў хлеб, благаславіў яго, паламаў і даў ім. І тады адкрыліся іхнія вочы, і яны пазналі яго. Але ён стаўся небачным для іх.
І яны сказалі адзін аднаму: ці ж не пылало ў нас сэрца нашае, калі ён размаўляў з намі ў дарозе і тлумачыў нам Пісанне? І ў тую самую гадзіну яны ўсталі і вярнуліся ў Єрусалим. І знайшлі сабраных 11 тых, хто быў з імі, якія казалі ім: Пан сапраўды ўваскрос і з'явіўся Сімону. І яны расказалі пра тое, што здарылася ў дарозе, і як пазналі яго у ламанні хлеба. Гэта слова Пана. Хвала Табе, Христе. Я асабіста вельмі люблю гэтыя чытанні, якія дае нам касцёл на працягу гэтага пасхальнага перыяду. Яны моцныя і заўсёды такія поўныя перакананні той правды, што Христос уваскрос, што Христос прыйшоў, каб змяніць нашае жыццё. Сёння вось добра знаёмая нам гэтая гісторыя двух вучняў, якія накіроўваюцца ў Эмаус. Варта яшчэ раз прыглядзецца, можа, тым падзеям, што адбываецца ў гэтым Евангеліі, тое, што мы сёння чулі. Бачым двух вучняў, імёны якіх мы ведаем толькі аднаго, якога звалі Кляоп. Другім вучням можа быць кожны з нас. Евангеліст не дае яго імя. Гэта можа быць я, можа быць ты. Можа быць так, што гэта мы зараз вось ідзём у гэты Эмаус. І вось тады паўстае пытанне, чаму мы туды ідзём, навошта? Добра было, каб мы зразумелі пэўныя сімвалы, якія таксама ёсць у гэтым Евангеліі. Святое Пісанне вельмі часта, калі кажа пра Єрусалим, кажа пра горад Давіда, кажа пра гэты святы горад, у Святым Пісанні вельмі часта гэты горад азначае месца асабістай такой прысутнасці Божай, там, дзе ёсць Бог. Яшчэ вось, калі вось вы звярнуліся да арыгіналу, то у больш такой развёрнутай версіі, тут версія трошку адаптаваная пад нашу літургію слова, то пачынаецца гэтая гісторыя, што вучні менавіта пайшлі вось у той дзень, у той самы дзень. У які дзень? У дзень, калі Христос уваскрос, калі адбываліся гэтыя падзеі. У той дзень, у якім жыццё перамагло над смерцю. І вось паглядзіце, вучні сыходзяць з Єрусалима, бо Єрусалим вось знаходзіўся на гары, знаходзіўся на пэўнай вышыні. І вучні, якія сыходзяць уніз, ідуць у вёску, якая называецца Эмаус. Ну вось, можа, так не хачу нікога пакрыўдзіць, але сапраўды, калі так сабе уявім, што хтосьці вось з горада папросту уцякае ў вёску. Зараз это можа быць таксама вось мы ў пэўным сэнсе нейкім актуальна. Але вось вучні, якія ідуць ад таго месца, дзе прабывае Бог, ад таго месца, дзе адбылася перамога над смерцю, дзе ёсць жыццё, ідуць вось уніз, ідуць туды, дзе смутак, дзе пэўны боль, дзе таксама смерць. Ёсць таксама вось такая рэч, якую яшчэ павінны мы добра прыняць, што дарога вучняў у Эмаус — гэта можа быць дарога кожнага з нас. Кожны з нас можа быць такім вучнем Хрыста, які уцякае ад Бога, уцякае ад жыцця, уцякае ў пэўны вось такім са сваім смуткам, са сваім жалем, так як гэтыя вучні, якія сёння ішлі, яны былі поўныя смутку, поўныя жалю, поўныя расчаравання, не ўдалася. Вось мы думалі, што той Христос, ён будзе сапраўды месіяй, што ён павядзе нас, што ён нас вызваліць, што ён пераможа гэтых рымлян. Не ўдалася. І у нас таксама могуць быць пэўныя расчараванні у тым, на што мы спадзяваліся, які будзе наш Бог. Што ён зробіць у нашым жыцці?
Сёння могуць быць таксама вось гэтымі, можам паставіць сабе такое пэўнае пытанне, што для мяне асабіста з'яўляецца такую вёску Эмаус, што гэта за месца асабіста для мяне. Гэта можа быць пэўныя нашыя залежнасці, пэўныя нашыя слабасці, алкаголь, інтэрнэт, для кагосьці праца. Ну, от, напэўна, каб не было зараз гэтай пандэміі каранавірусу, то таксама па касцёле пачалася б іншая эпідэмія, гэта вось так, як называем гэту эпідэмію нашых дачаў, агародаў, бо зараз вось такі час ужо больш-менш робіцца цёпла і таксама пачынаюцца вось гэтыя такія моманты, калі людзі ўцякаюць сапраўды ў вёску. І пытаешся пазней чалавека, кажаш, а чаму вось вас не было ў нядзелю? Ну як жа у нас, ведаеце, цёпла сталася, надо ехаць на дачу. Кажа, надо, ну вось пытанне-то зноў і зноў пастае. Там ёсць жыццё, ёсць гэты горад Божы, ёсць прысутнасць Божая, ёсць Христос, які дае нам сябе ў Эўхарыстыі. І ёсць вёска, кажуць, ну трэба ехаць на гэтую дачу, трэба сажаць вось агуркі, канешне ж, бульбу. І не кажу, што вось гэтыя рэчы, яны в пэўным сэнсе вось тыя праца, альбо часамі кажуць, што вучоба, альбо вось стомленасць, альбо вось гэтыя агароды, што яны ўсе гэтыя дрэнныя. Але ёсць прыярытэты, якія мы павінны рабіць. Ёсць рэчы сапраўды добрыя, ёсць рэчы важныя, ёсць важнейшыя. Ёсць рэчы, якія на пытанне, на якія мы павінны адказаць, гэта пытанне вось менавіта жыцця і нашай смерці. І кожны сам выбірае вось менавіта жыццё вечнае, Эўхарысту, камунію, еднасць з Богом, ну альбо так можа здарыцца ж таксама, што можа быць пэўны Эмаус, пэўная дарога вось, якая вядзе ўніз. Вучні, якія ішлі, размаўлялі ў дарозе. І вось гэтыя размовы, ну, паглядзіце, таксама, якія яны размаўлялі пра то, што Христос памёр, то, што Христос цярпеў, то, што Христу, вось, як я казаў на пачатку, не атрымалася, не ўдалася вось яму стаць гэтым месіяй, тым, якім яны яго хацелі бачыць. І вось гэта у нас бывае таксама вельмі часта у нашым вось такім прапаведанні, калі я вось хадзіў у гэтым годзе, але у мінулым таксама з гэтым сустракаўся вельмі часта, размаўляеш з людзьмі, затрымліваешся часамі і вось асабліва такія асобы старэйшыя з нашай парафіі часта кажуць: а ведаеце, вось мае дзеці, альбо вось мае ўнукі, яны хадзілі ў касцёл, а пазней неяк ім перасталі, ім гэта не цікава. А я ж ім кажу, я ж ім заахвочу, кажу, што вось сапраўды, калі не будзеце хадзіць, Бог вам не будзе благаслаўляць. Калі вось не будзеце хадзіць, прыйдзіце ў касцёл, альбо пасвенціце гэтую веру, альбо вось запрасіце святара. Некалькі было такіх маладых сем'яў, якія ў гэтым годзе прыйшоў і таксама казалі, ну, ужо было на пачатку, як вось пачынаем маліцца «Ойче наш», то я чую толькі свой голас, а ўся сям'я маўчыць, і пасля вось гэтай малітвы, ну, чакае, калі ж ты ўжо пойдзеш. Ужо ўсё як бы споўнена. І часамі, калі вось стараўся як-то людзей гэтых раскруціць на пэўную такую размову, вось, і в канцы канцоў пытаюся, ну, але чаму ж вы мяне сюды запрасілі, навошта? Кажуць, ну, бо нам цёця сказала, альбо мама, альбо бабуля, вось. Гэта яны запісалі, мы ўвогуле да вас не ходзім. І вось не атрымаецца пераканаць такіх людзей, вось ні адна мама, ні адна бабуля, ні адна цёця, калі будуць сапраўды вось в пэўным сэнсе страшыць Пану Богом, казаць, што вось менавіта хадзіце ў касцёл, бо Бог вось тады, Боженька вас тады накажа. І гэтыя вучні, якія сёння ідуць у Эмаус, яны таксама размаўляюць і кажуць пра Хрыста, які памёр. І гэта іхная памылка, і гэта вось менавіта тое паказвае
стан духовний, у яким вони знаходяться. Не Христос, який у вас рос, не життя, а смерть. Знову йдуть у вас. І гэта ось гісторія з Євангелія, видите, вона має ось тільки такий початок, такий смутний. А так сапраўды скончыцца вельмі добра. І вось да гэтых людзей, якія уцікаюць ад цяжкасцях, ідуць у пэўным болю, смутку, расчараванні, у гэты момант далучаецца да іх Христос, які не абвінавачвае, які не мае пэўных прэтэнзій, які не наракае, не кажа, што ж вы робіце здраднікі, тыя, хто хадзіў са мною праз 3 гады, хто слухаў маё слово, каго я вучыў. Не, ён, уваходзячы да іх, пытаецца, што сталася з вами, што адбываецца ў вашым жыцці. І тады яны расказваюць яму, і ён тлумачыць ім сапраўды, як рэчы сапраўды выглядаюць на самой справе, што адбываецца з тваім жыццём. Тлумачыць ім у святле Святого Пісання. Пазней, калі яны прыходзяць у гэтую вёску, цікавы таксама момант, калі яны запрашаюць яго, каб ён з імі меў вячэру. Вось калі мы запрашаем госця, то ён не становіцца гаспадаром. А ў гэтым моменце, вось у гэтым Евангеліі, у гэтай гісторыі, той, каго запрасілі, ён становіцца сапраўды гаспадаром гэтай вячэры. Ён бярэць гэты хлеб, ён вадзіць гэты хлеб, ён яго благаславіць. І тады вось вучні, калі Христос знікае, разумеюць, што гэта быў ён. Дарагія браты і сёстры, вось сённяшняя літургія слова дае нам пэўны лек, пэўны адпаведны сродак на наш смутак, на наш боль, на тое, калі грэх нішчыць нашае жыццё. Гэта Слово Божие, гэта Святое Пісанне. Калі не ведаеш, што рабіць у тваім жыцці, калі ты хочаш в пэўным сэнсе дзесьці чуеш, што пачнеш зараз уцякаць ад Бога, будзеш ад яго аддаляцца, шукай адказу ў Святым Пісанні. Шукай адказу, шукай дапамогі, шукай таго слова, якое падкажа табе, што рабіць у гэтым. Што рабіць у гэтым жыцці. Так, як з гэтымі вучнямі. Яны не разумелі, бо, кажа евангеліст Лука, іх вочы, іх сэрца, яно было затвярдзела, іх вочы былі як бы засляпёныя. Другая рэч, якая дае нам сілы, дае нам адвагі, дае нам моцы, гэта Еўхарыстыя. І, канешне, зараз вось асабліва тыя, якія засталіся дома, тыя, якія таксама ў пэўным сэнсе вось менавіта пакутуюць, таму што не могуць удзельнічаць у святой імшы, не могуць прыняць гэты хлеб эўхарыстычны, не могуць прыняць Хрыста. Але паглядзіце, што здарылася з гэтымі вучнямі. Пасля таго, як Христос праз Слово Божие растлумачыў ім усе гэтыя справы, растлумачыў тое, што адбывалася, то яны ўжо не ідуць у пэўным такім вось, як вы ведаеце, такая пахаронная была працэсія, бо ішлі ўніз пэўную смутку, пэўную жалю, болю, расчараванню, плакалі над сабою, што з імі здарылася, што яны вось такія неўдачнікі, гэтыя вучні Хрыста. Ішлі ўвесь дзень, а тут хуценька вяртаюцца, нават не затрымаўшыся на начлег, вяртаюцца пэўныя сілы і ўжо не здольныя вось менавіта нейкім чынам устрымацца, не здольныя вось менавіта маўчаць, але абвяшчаюць Хрыста і абвяшчаюць Хрыста ў воскресла. Вось гэтая розніца. Таксама гэтае слово, гэтае Евангелие, якое мы пачулі, яно Евангелие кожнага з нас, кожны з нас ідзе гэтую дарогу да Емаус, дарогу на вяртанне. І гэтая дарога на вяртанне, яна з'яўляецца таксама Еўхарыстыяй. Кожная наша святая імша, яна здольная перамяніць кірунак нашага жыцця.
Там, де був грех, буде воскресіння Христа, буде Його перемога над грехом. Там, де була смерть, буде життя. І хай ось менавіта Слово Божие заўсёды нам розплющує в очі нашого серця, дає нам можливість убачити те, що відбувається в нашому житті, убачити правду об самим собі, об Богу, убачити грех. Хай Евхаристия додає нам силы, отваги, эмоций, как мы могли обвещать Христа воскресшего. Аминь. Визнаємо нашу віру. Віру в одиного Бога, Отца всего, Славится мира и земли, всего вашего и неважного, и единого Пана Иисуса Христа, Сына Божия одинородного, за Отца наружного, прежде всеми веками, Бога от Бога, святого от святого, Бога соправдного от Бога соправдного, наружного, а не створенного, одиносудного Отцу, разве Богу все осталось, и Он деле нас людей, и деле наше избавление, зашел с неба, и утвердился от Духа Святого, с Девы Марии, и стался человеком, укружеванный Отцами за нас, при Понтии Пилате, был замученный и похован, и на третий день воскрес, по воле Писания, и возвещен на небо, сядет справа Отца, и снова придет в хвале, судить живых и померных, и Якова царству не будет конца. Веру в Духа Святого, память животворцу, який за Отца и Сына походит, якому разом с Отцом и Сыном належит поклонение и хвала, яким промовлял пророков. Веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один хрост для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вечного в будущем свете. Аминь. Поєднані з нашим воскреслим Паном, який прагне дарить спокоєм своїх вірних і усіх, хто шукає правди, вознесем до Бога нашої молитви. Молимся за святый костел, каб ён обещал всем людям радостную новину об избавлении. Тебе просим, Выслухай нас с вами. молимся за святого Отца, как Иисус Христос одарил его потребными ласками. Тебе просим, Выслухай нас с вами. молимся за христианских миссионеров, как Божие Слово, якое они обвещают, помогало людям познать соправдного Бога. Тебе просим, Выслухай нас с вами. молимся за тих, кто служит у войску, как яны не соромились вызнавать свою веру. Тебе просим, Выслухай нас с вами. молимся за христианские семьи, как яны возрастали в Христовой любови и едности. Тебе просим, Выслухай нас с вами. молимся за нас, тут присутных, как уделу таємницы Святой Мши, поглублял нашу веру и умацовывал наше христианское свідчення. Тебе просим, Выслухай нас с вами. Отче, Ти навіки з'єднав нас у своїй любові, учеників хвала у воскресіння Твоего Сина, допомагала нам відкрити коштовність крижової оферти праз Христа, Пана нашого. Аминь. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя,
Молитесь, браты и сестры, как мою и вашу веру принял Бог, Отец Всемогущий. Нехай Пан Бог прийме оферу Твою на прославление и хвалу имя Своего, от Отца на Сына и всем Святому Святому. Пане наш Боже, прийми, просим, дари святкуючого Костьола, якому Ты подарував великую великодную радость, и приведи его до вечного счастья в небе. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Пан с вами. И с Духом Твоим. У гору сердца. Узносим их до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно это и справедливо. Сапраўды, годно это и справедливо. Слушно и збавенна, как мы Тебе, Пане, заўсёды славим, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Твою хвалу, калі Христос быў ахвяраваны як нашая Пасха. Праз Яго Сына і святла нараджаюцца для вечнага жыцця, а для вернікаў адчыняюцца брамы валадарства нябеснага. Ён сваёю смерцю перамог нашую смерць, а Яго з мёртвых паўстання стала задаткам нашага воскрешення. Таму откупленное человечество во всем свете радуется в воскресению Христа, а хоры ангелов разом с всеми святыми спевают Тебе гимн хвалы, неспинно вскликаючи. Святый, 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 а Богу всемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осанна вышние, благословенный Твой, кто приходит в имя Сапраўды, Божа, Ты святы, и справедливо хвалит Тебе все Твое створение, бо праз Сына Твоего, Пана нашего Иисуса Христа, действенную эмоцию Духа Святого, Ты все оживляешь и освещаешь, и неспинно збираешь народ свой, как под усходу солнца и до заходу складал имени Твоему чистую оферу. Тому у єдності з усім Костьолом. У перший день тижня, коли Єсус Христос воскрес и спасал на апостолов Духа Святого, праз Христа, покорно молим Тебе, Пане. Освяти емоцию Духа Твоего, гэтые дары, якія мы принесли Тебе на оферу. Каб стались яны телом и кровью Сына Твоего, нашего Пана Иисуса Христа, які нам наказал здясняць гэтую таямницу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдаць, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, благословил и ламаў, раздавал своим учням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдано». Подобным чином по вечерам взял келих и подяку Тебе складаючи, благословил и подал своим учням, кажучи: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келих крыві маёй, новага і вечнага завета, якая за вас і за многіх будзе проліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта великая таямница веры. Смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем
wspominaючи збавчу руку Твоего Сина, а так само Його цудовне воскресіння в небожестві. І чекаючи Його другого прийстя, спад дякую, складаємо Тобі гэтую живую і святую ахвяру. Узглянь просим на дар Твоего Костела і прийми Його як ахвяру, якою Ти пожадав бути милостивим. Дозволь, как мы, узмоцненные телом и кровью Твоего Сына, наполненные Духом Его Святым, стали одним телом и одним Духом во Христе. Нехай Он сам учинит нас вечным даром для Тебе, как мы смогли отримать спадщину с выбранниками Твоими, найперш з найсвятейшей Панной Богородицей Марии, со святым Юзефом ее обранником, со святыми апостолами Твоими и славными мучениками, и усіми святыми, про заступництво яких мы сподзаемся на Твою неостовную допомогу. Просим Тебе, Пане, нехай гэтая ахвяра нашего поєднання принесе всему свету супокой и избавление. Будь ласкавым мацаваць у вере и любови костел Твой, який пилигримує на землі, со слугой Твоим, папом нашим Францишком, біскупом нашим Тадеушем, з усіми біскупами, усім духовенством і усім народом Тобою откупленим. Будь милостивий до просьби в этой сім'ї, яка по Твоїй волі стоїть перед Тобою. О добрий Отче, ласкаво з'єднай з собою усіх розсеяних по світі дітей Твоїх, наших померлих братов і сестер, і усіх, хто у ласці Твоїй дійшов з гэтага світу, милостиво прими в володарство Твое, где и мы сподяемся быть, как разом с ними завсюди радоваться Твоей хвале. Праз Христа, Пана нашего, праз якого одурваешь свет усілякими добротами. Праз Христа, с Христом и у Христе, Тобі, Боже Отче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана и хвала, праз усі веки вечные. Называемся детьми Божьими и ими являемся, тому осмеливаемся казать. Отче наш, который есть в небе, святится имя Твое, приди царство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего ежедневного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, але избавь нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злога, дай ласкаво супокою дні наші, допоможи нам у милосердності Твоей, как мы были завсюди вольні от греху и заховані от усілякого неспокою, чекали исполнения счастливой надеи и пристя Збавця нашего, Иисуса Христа. Твое благодарство и моц и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грехи наши, але на веру Костела Твоего, и будь ласкавый згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью. Раби береш на себе, раби смертну, змилуйся над нами, баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, одари нас упокоєм.
ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе гріхи світу. Благословлений, хто покликаний на вечерю. Я не варта, как ты вошел до меня, а не скажи только слово, и будет оздоровлена душа моя.
Помолимся. Пане наш Боже, глянь ласкаво. Великий дякую за кожну віру і допомогу на користь Костьола і кляштра. Дякую всім за супрацовництво, зачливостях, вірності, клопотливості. У нашій парафії організований збор ахвярувань для набуття необхідних установам охорони здоров'я, обсталювання і медичних виробів. Ахвяри можна складати у скарбонки при виході з костьола і коли виходу у парафіальну храму, там на їх наклеєний такий адмисловий плакат, можна туди скласти. Так само на сайті Півобай можна знайти реквізити для ахвярування праз банківський рахунок, або ахвярування можна здійснити через систему так само разлик. Нехай за учинене добро узнагородить вам Пан Єзус і святий наш Отець Францішек Асійський. Захочемо так само ось на гэтых ахвяруваннях підтримати наших медиків. На гэтым тыдні адзначаем у сераду 29 красавіка свята Святой Кацярыны Сіёнскай, панны і доктара Касцёла, апякункі Європи. У пятницу 1 мая успамін святого Юзефа Рамесника, у суботу 2 мая успамін святого Атаназія, біскупа і доктора Касцёла. Як заўсёды в нашем костеле адбываецца набажэнство, аўторак набажэнства да святого Отця Піва, у чацвер з 16 гадзіны да вечерней святой імшы, адарацыя Найсвяцейшага сакраменту. І на працягу ўсяго месяца мая запрашаем таксама на маёвае набажэнства у 17:30. Таксама захочам тых, хто застаецца дома, таксама маліцца вітанне да Найсвяцейшай Марыі Панны. Згодна з распараджэннем арцыбіскупа Тадеуша Катрусевіча, урачыстасці першай святой камуніі з сакраменту канфірмацыі пакуль што пераносіцца, прыблізна кажам, што на осень, і пазнейшыя больш дакладныя даты будуць абвешчаны пазней аб гэтым. Нягледзячы на ўсе гэтыя цяжкасці, што зараз не можам збірацца разам, хадзіць у касцёл так шмат, то катэхеза ў нашай парафіі працягваецца і працягваецца ў фармаце онлайн. За працэсам гэтай катэхезы дзяцей можна з 1 па 8 клас. Сачыце, калі ласка, на нашым сайце pivo.by. Ёсць там спасылка на гэтую спецыяльную старонку, як ёсць браты і сёстры. Дзякуем за гэта. І ёсць магчымасць таксама вось там удзельнічаць і выконваць гэтыя заданні, якія яны падрыхтавалі. Калі ласка, карыстайцеся. Інфармацыю адносна катэхезе дарослых можна знайсці ў адпаведных групах у Вайберы. Тыя, хто ўжо там ёсць, тыя ёсць, яны ведаюць. Таксама, хто яшчэ хацеў, можна звяртацца да сестры Ігнацыі. І тут ёсць таксама яе адрес яе пошты электроннай. Калі ласка, калі хто хацеў, то звярніцеся, можна прачытаць аб гэтым на аб'явах, на дошцы аб'явах, альбо на нашай старонцы ў інтэрнэце. Ну і як заўсёды вось прапануем, таксама кажыце сваім знаёмым, заахвочвайце іх, каб о 10 гадзіне тыя, хто засталіся дома, удзельнічалі хоць у гэтакі спосаб, таксама на святой імшы на нашым канале на YouTube. Так што вось зараз мы яшчэ раз дзякуем за гэтую магчымасць гэтай трансляцыі. На гэты час прыміце Божае благасловенне. Пан з вами. Схиліться голови на благословення. Бог, який праз мертвих повстання свого одинародного Сина спасло вам дар откуплення і усиновлення, нехай благословить вас і наповнить духовною радостю. Откупитель Єсус Христос, який назавжди дарив вас за правдою і свободою, нехай дасть вам уділ у вічній спадщині. Праз хрост ви із мертвих повстали з Христом у віри. Нехай праведне життя вас поєднає з у небесне чиня. Амінь. Благословення.
благословлення всемогутнього Бога, Отця і Сина, і Духа Святого, нехай сидя на вас і застанеться назавсюди. Ідіть у супокої Христа. Дякуємо вам, Богу. Святий Архангеле Михайле, Бережи нас у зламанні, Господи, слава, Господи, Господи, Господи,